3 раніцы. Зараз тут 7 гадзін, а мы ўжо адпраўляемся ў вандроўку ў Пінск. Мы уже на месцы. По дарозе ў Пінск заехалі ў вёску Лагішын, каб паглядзець бейсбольны матч. Гэта вельмі цікава, што ў Беларусі ўвогуле існуе чэмпіянат па бейсболу, і па-другое, што у ім удзельнічае каманда з вёскі. Вось таму мы вырашылі паглядзець сваімі вачыма гульню. А вось, дарэчы, і бейсбольная мясцовая каманда. Прямо на цэнтральнай плошчы вёскі. Дарэчы, так усё акуратненька, прыгожа. Як у горадзе амаль. Вось побач стаіць касцёл і царква. Яшчэ потым крыху пазней падыдзем туды і, можа, нават зойдземся. Ну, насамрэч, першае ўражанне вельмі добрае ад вёскі. Не ведаю, усё так чыстенько прыбрана, усё так прыгожа. Ну, паглядзім, што будзе далей. Вёска, дарэчы, 16-го стагоддзя. Карацей, мы прыйшлі на гульню, але мы проста тут адзіныя фанаты. Проста больш нікога няма. На фан-сустрэчу ніхто не прыйшоў. Да. Але такое поле прыгожае. І вунь, яшчэ б ведаць правілы бейсбола, каб разумець, што тут адбываецца. Зараз пачытаем. Але, падаецца, гульня ўжо пачалася. Поэтому тут просто единственное, что будет недостаток, что ты сдвоишь пешки уже пешки будут сдвоены, как у меня вот есть сдвоенные пешки. Они уже не кроют все поля, вот весь это, тут дырка уже получается. Да. А если стоят 3 пешки подряд, то они все поля закрывают. Ну, можно подай на что надо. Вот, поэтому я должен закрывать эту пешку тоже конем. Вот, я закрыл конем. Все, А я сейчас сделаю рокировку. Нет, еще слона ты должна вывести. А слона мне выводить сюда? Вот слон ходит. По диагоналям вот так ходит. Вот. Самый сильный ход или сюда, или напасть на этого коня. Вот так. Ну, давайте я нападу. Ну, вот. И открытый шаг даю. Шаг королю. Вот эту позицию тебе зафотографируют. Да, все, конец? Ну да. Ну ему надо сейчас... Сюда грозит мат. Закрыться нечем, а нет, надо отдавать этому. Он еще Вот такая ситуация. Спасение, он нашел еще спасение, но спасения нет. Шах. А тут это поле перекрывает вот этот дальнобойный слон, где уже некуда входить. Так что жми за него одного черта. Нечаканая знаходка на выходе со стадиону. Думаем сфоткаться, як фоткаліся ў Пізе. І параўнаць. Ну что, давай трымай. Давай. Знакомитость. Ага. Супер. Просто такая прыгажосць. Бусел сядзіць у гняздзе. Царква, ці што гэта, ці гэта касцёл. Ну, карацей, просто краявіды ўражваюць. І гэта мы яшчэ не даехалі да Пінска, гэта просто вёсачка па дарозе. А это, карацей, нейкая пратэстанцкая царква. Ну, таксама вельмі цікавая. Просто такі прыгожы кірпіч. І атрымліваецца, на такую маленькую вёску ёсць і царква, і касцёл, і вось такая пратэстанцкая царква. У той час, як у мяне ў Аляхновічах стаіць толькі праваслаўная царква. А гэта аграгарадок у Мінскай вобласці. Тут яшчэ такая дзіцячая пляцоўка перад касцёлам. Вось, даволі утульна тут. Ну, а зараз ужо пойдзем у сам касцёл.
Ось так виглядає костьол. Доволі пригоже. І там ззаду церква. Зараз поглядім. Мені подається, що він зачинений. І можна просто поглядіти з гэтага, да? Ого, Аве Марія, до речі. Навіть не хочеться наступати на это. На слово. 907 года побудови. Зачинен? Я так і думала. Ну, хоч так поглядеть. Ось такий костюм. Пригоженький, утульно. Ось такий тут мостик. Ой, шатається. А там некий то вовк, то що. Зараз підійдемо, поглядимо. Некий помник. Ну просто написано Лагішин. І, напевно, вовк. 1552 год. Ой, не перестаю здивляться просто, что за чудовная вёска. Просто не веду. Я такой... вот зараз тут пройдемся. Я такой лоткований, добре упорядкований вёски давно не бачила. Дімка мене вже чекає на другому березі. Что, ты чекаешь меня? Я сидит высокенько. Вышли на шпацир по набережной. Таракапіна. Вечір вельми пригожа. Вельми кайфово. Ось така пригожусь. А пах який, да? Угу. Чимось так безом. Напевно, знову безом пахне. Ось зараз потім на пішохідну вулицю, на історичний центр. Я просто хожу і не розумію, чому все так пригоже. І там просто панелька така. Зайшли повечеряти в хінкальню. Це вже наша традиція, ми мали во всіх вандровках. Заходимо у хінкальню. Ось так тут симпатичненько. Взяла на десерт Наполеон черничний і вельми смачну горбатку. Ось так атмосферно на пішоходці увечері. Вельми атмосферно, вельми тепло сьогодні.
Ну і ввогуле у Мінску лье дождь, холодно, а у Пінску просто пригожость. Ось таки наприкінці вулиці стоїть помник Полішуку. Такий типовий Полішук. По-перше, є з Пінска. Ось такий Полішучок. Піднялися на мост. Нічого, звісно, не бачно, але це Піна. Так само вельми так атмосферненько. Небо пригожае. А вось гэта езуіцкі калегіум былы, зараз там месціцца музей Палесся, і заўтра мы туды пойдзем на экскурсію. Прывітанне, ўжо наступны дзень, у нас яшчэ ёсць час до 11 гадзін вечара, каб пагуляць па Пінску і паглядзець горад. Таму што учора мы, канешне, паглядзелі, але не вельмі дакладна. Надвор'е сёння таксама цудоўнае. Вельмі пасуе пад пінскія вулачкі рознакаляровыя. Цікавае рашэнне. Фотастудыя «Сыр». Зайшлі паснедаць у гадзіну дня. Зайшлі ў параграф. У Мінску часта ходзім, у Пінску прыйшлі зайсці. І вось Дзіма расказаў, што гэта, оказывается, брэсцкая сетка, якая прыйшла і да нас. Дызайн такі ж самы амаль. Вельмі люблю дызайн параграфу. Тульнік, прыгожа. Я взяла сырники с зеленью, с сыром, а Дима взял сэндвич с авокадо и рыбкой. Смотно нам есть. Цікавая крама мармеладок. Так само вельмі прыгожы будынак. Тут месціцца кафе «Альтанка» и панскі дворык, гостиница. Самый таки червоный кирпич, прыгажосць. Зайшлі ў дворык касцёла. Ну, няма словаў, канешне. Вельмі прыгожа. Ой, да, прыгажосць, конечно. Мы зараз ідзем па набережнай. Я ўспамінаю навіны, якія былі у красавіку пра тое, што ў Пінску было нашэсце змей. Вось. Ну зараз пакуль вось заўчора і за сёння мы ніводнай не бачылі, але я ўсё роўна іду вельмі асцярожна. Дзіма з мяне смяецца. Вось. Вось такая прыгажосць. А зараз мы пойдзем да месца, дзе Піна. Мы ўжо на этом месцы, Да. так званае скрыжаванне рэк, дзе рака Піна перасякаецца з Прыпяццю і потым яны зноў разліваюцца. Вельмі цікавае Вось з'ява. гэта месца? Так, это вось это месца. Вось можна паказаць. Вон там Прыпяць, і вось стороны такі схід, далей цячэ. А Клас. гэта прямо Піна цячэ. Такое прям легендарное место. Мы у нечым подобным были у Каўнасе. Там, дзе Нёман зліваўся з... Там они просто зливаются, и ўсё, і далей цячэ одна рака. А тут они сливаются и разливаются в этом незвычайнасці. Ты калі па ёй паплыць попадзеш ва Украіну? Так, у Днепра, у Украіны. Клас. Вось яшчэ што знайшлі каля набережнай. Тут такі парк. І вось якая прыгажосць.
Я, до речі, ніколи не була на морі, у ніяких таких курортних городах, але мені щиро подається, що ось тут, менавіта, у Пінску, ніякий вайб такого курортного городка я зловила. Не ведаю. Але у мене ось таке відчування уже другий день. Діма спустився на низ. Ой, як хорошо. Якое небо, просто поглядите. У Мінску уже Маланка, навальніца, і тут ось так само там уже блищить Маланка. Я спадзяюся, што мы до гэтага часу паспеем забегчы ў якую-небудзь кавярню. Вось, але, канешне, вельмі хочацца пагуляць, пашпацыраваць. Тут такі мостик. Ну і там уже открывается вид на такую пригожесть. Так что, туди пішла Прип'ять? Так, Прип'ять туди пішла. Офігенно. А й Піна далі. Кайф. Ось. Замочки давай поглядь. Що тут есть? Кажуть, коли своє ім'я знайдеш, туди... А ось ти і я. Ось хлопці на байдарках катаються. Таким надвором, напевно, саме то. А це, коротше, були костьол, але зараз тут концертна заля. Це вельми цікаве рішення, і упершню таке просто бачу. Вже починається дощ. Будемо терміново шукати, де нам посидіти. Сховалися від дощу у таку вельми тульненьку кав'ярню. Ось панорамні окна ось такі. Ось така. Діма там уже нечто вибирає. Дійшли до єзуїтського колегіуму. Пригожий вельми будинок. Зараз тут міститься музей Білоруського Полісся. Це просто чудовніший музей. Але, на жаль, сьогодні він закритий, і ми в його не потрапимо. Це вельми шкода, що ми не зможемо його потрапити. Я б вельми хотіла, але це ще одна нагода. Ще одна нагода сюди вернутися. Ой, моя б воля, я б, напевно, мені подається, просто кожен місяць би сюди їздила. А ось Діма ніяку мапу знайшов. Ну что ж, мат поглядели славутостью? Так, а Малюся. О, а Малюся поглядели. Ой, тут центральная площадь. Зараз ще по крамках походимо. Ну, будинок пригожий. Зараз ще криху з іншого ракурсу підійдемо. Ось як виглядає з гэтага боку. Ну що, зараз подивимося. Просто як палац некий, да? Ну. Вельми шкода, що зачинений музей. Хоча які люди є. Думаєш, не то? Ой, треба обов'язково приїхати в його. Ось так це все виглядає со двора. Ось ще що знайшли. Цікавий будиночок. Річний вокзал. Тут беруть лодки, так? Можна кататися на лодці, наскільки я пам'ятаю. Екскурсія. Ага. І на паромі, напевно. Да? Отсюль, типу, стартують. Так. Так само каля это єзуїтського колегіуму былого. Что, будешь кататься? Хорошо. У нас еще до техніка 7 годин, а ми вже малю все поглядели. Зараз будемо, напевно, просто ще раз все глядеть. Ще 10 раз пройдемся по Ленина, по головной улице. Ось. Ну и будем уже отъезжать.
просто примазались до некой экскурсийной группы. И идем, слухаем экскурсию. Немножко разные понятия, причем это больше житель сельской местности, полезно. Так само вирішили сфотографуватися з Польшуком. Примазалися до групи екскурсійної, і вони розказали, що типу він завжди як типу, полішутський габрей, який ну тут шмат габреїв, і він типу перед тим як відказати на ніяке питання, завжди загибав палець і казав: "Перше я з Пінську". Цікаво. Можемо так само так казати. Перше я з Пінську. Это пенским евреем Накимом Полонным. Здесь у него был магазин железа. Так, образно говоря, было спрятано под асфальтом. Ну а потом, когда эту улицу полностью ремонтировали, и вот асфальт был снят, и вот эту вот плиточку достали, и ей были выложены такие вот декоративные элементы. А также, когда ремонтировали нашу набережную, параллельно идет этой улице, тоже и на набережной тоже ее укрепляли. Ось такий Поліський драматичний театр. Вельми подобно до мого драматичного у Молодечна. І ось так навокал. Такі древляні скульптурки і блакитні єлі. І тут так само, як такий маленький скверик. З вельми цікавими деревами. Дімка, що за дерева? Понятия не маю. Є так само. Ось так. А гэта палац Бутрымовіча. Зараз тут месцяцца дзяржаўныя установы, вось ЗАГС і яшчэ штосьці. Але раней гэта быў палац. Ну, прыгожанька выглядае. З гербам Пінска. Набылі магніцік ось такі. Хацелася, конечно, штосьці больш цікавае, але быў толькі такі. А мы з кожнага горада, дзе бываем, прывозім дадому магніцік, каб не забыцца, што мы тут былі. Ось каго сустрэлі па дарозе. Такі вось сябар.